І вось мы нарэшце патрапілі ў Лондан, дзе знаходзіцца шмат мы пра яе чулі, вядомая скарынаўская бібліятэка. Але гэты дом са сцягам, гэта не бібліятэка. Гэта месца, як мне расказалі, ну, яно па-ранейшаму застаецца беларускім, але тут месца для сустрэчаў, для дыяспаральных розных справаў, а вось праз дарогу, праз гэтую калітку мы заходзім, і менавіта тут знаходзіцца бібліятэка. Бачыце, нас ужо чакаюць, сустракаюць, але перш мы подтвердим, что мы... правильное место, так. Да, вот тут правильное место, это уже сапраўды библиотека імя Скарыны, и нас сустракае спадар Павел. Спадар Павел, у якой роли вы тут у библиотецы? Я один з апекуноў гэтай інстытуцыі, у нас есть рада апекуноў 6 чалавек, вось, і я з'яўляюся чальцом. Вось, быў прызначаны апекуноў яшчэ ў мінулым стагоддзі айцом Александром Натсонам, і з тых часоў вось працягваю дапамагаць гэтай унікальнай установе. Ну, вы як горац, можна сказаць, яшчэ ў мінулым стагоддзі. Нават тысячагоддзі, так. Тысячагоддзі, да. Тысячагоддзі міналі, а спадар Павел заставаўся апекуном беларускай справы. Бібліятэкі, это правда. Заходзьце, калі ласка. Вось, як заходзьце, звярніце увагу на гэту шыльдачку, вось гэтая дата заснавання гэтай бібліятэкі ў сучаснай форме. Гэта было травень 71 года, калі вельмі урачыста ў прысутнасці гэтых розных навукоўцаў і афіцыйных асобаў была адкрыта гэта бібліятэка. Вось, напрыклад, прафесор Роберт Тоці, гэта быў славіст з Оксфорда, які быў адну з прамоваў тут даваў. Прамову мы знайшлі і дыгітызавалі цяпер, вось, яны захоўваліся на бабінах, вельмі актуальныя прамовы, вось, якія і цяпер маюць сэнс. Вось, там гаварылася пра то, што трэба засноўваць беларускія цэнтры на трывалыя, на дзесяцігоддзі, гэтак далей. Вось, і мы спрабуем гэта вось рабіць цяпер. Вось, так, калі мы прымаем нейкія рашэнні, таксама думаем, каб гэта быў нейкі уплыў не толькі на бліжэйшыя гады тамака, але і скажем, праз 50 год, у 75 годзе, 2075 годзе хтось прыйдзе ў гэта месца і штось для сябе цікавае побачыць і даведацца пра Беларусь. Вот, так што заходзьце. А вот наколькі я ведаю, гэта ўсё ж таки вот і той будынак, і тут пасля царквы, это з бібліятэка, гэта такое 4-е месца ў Лондоне, такое беларускай дыаспары. Так, у Брытаніі. Ну, як сталася, што пасля Другой сусветнай тут апынулася досыць шмат беларусаў. У асноўным гэта былі заходні беларусі, якім тут дазволілі, як даваенным польскім грамадзянам, яны маглі ў Брытаніі заставацца, калі яны хацелі. Вось, і яны засталіся, паступова зразумелі, што ўжо як бы, ну, назад яны не збіраюцца вяртацца, тады яны пачалі засноўваць свае месцы. Вось, было... А яны таксама, як і мы, з'язджалі за мяжу з краіны там на 3-4 месяцы. Таксама спадзявалася шмат гэта вярнуцца, спадзяваліся тады, што яшчэ будзе там ці гэта некая дамова з Савецкім Саюзам, ці нават будзе вайна з Савецкім Саюзам, і Захад пераможа, і гэта ўсе вернуцца, і Беларусь будзе вызволена. Вось, спачатку так былі вялікія спадзяванкі, што гэта часова, але паступова, як жыццё ідзе, людзі разумелі, што гэта не так хутка ўсё зменіцца, і таму вось так. Казалі, трэба беларускім жыццём займацца. Але людзі былі ахвярныя, і людзі былі беларусамі шчырамі, і яны хоць шмат не зараблялі, бо большасць з іх не ведала ангельскай мовы і не мела мясцовай адукацыі, там яны працавалі як бы рукамі, яны тым не менш збіралі грошы і будавалі свае цэнтры, набывалі будынкі. І вось уже праз пару год пасля вайны з'явіліся грамадскія цэнтры ў Лондоне, ў Манчестэры і Брадфордзе. Это было такое згуртаванне беларусаў Вялікай Брытаніі, якое набыло вось гэтыя 3 будынка. А гэта як бы стаў 4-м месцам. Тут сюды прыехаў біскуп Сіповіч у 46-м годзе. Ён падчас вайны і да вайны быў у Ватыкане, вучыўся на каталіцкай святара, таксама ён быў заходняй Беларусі з Друі. І пасля вайны ён сюды прыехаў, заснаваў гэтае месца як рэлігійны цэнтр. Вось, тут спачатку была маленькая капліца, а ўжо 10 год была пабудаваная сапраўдная царква. Вось, біскуп Сіповіч, ён быў, акрамя таго, што ён быў выдатным святаром, і ён стаў першым біскупам, ось, дарэчы, яго партрэт, калі ласка. Ён стане в 1960 годзе, ён стане першым грэка-каталіцкім уніяцкім біскупам з часоў забароны уніі.
бо як унія была забаронена в 1840 годзе, там 150 год не было, сколько там, 120 год не было вось біскупа, і ён стане першым. Вось. Ён быў таксама свецкім дзеячом, ён вышукаў беларусаў яшчэ падчас, як яны былі в армії Андерса, у польскім войску вышукаў беларусаў там сваіх, калі вось будзе дэмабілізацыя, перайдуць Брытанію, то заснуюць арганізацыі, быў ён бібліяфілам. І вось ён пачаў збіраць сваю прыватную калекцыю адразу, як ён сюды прыехаў пасля вайны. І гэта было ў тым царкоўным будынку, і ўжо до 69-го года столькі кніг было сабрана, каля 10 000, што нават там гэта столя прасела. І тады было зразумела, што трэба купляць ужо асобны будынак і навогул гэтае месца рабіць ужо такім больш трывалым, больш сталым і з юрыдычна, і з практычна пункту гледжання. Бо да яго далучыліся два іншых заснавальніка, гэта отец Леў Гарошка і отец Александр Нацан. Ось і ў траіх ці заснавальнікі заснавалі гэту бібліятэку ўжо як незалежную харытатыўную установу по брытанскаму праву, далі ёй юрыдычны і фінансавы і практычны падмурак, вось што бібліятэка змагла выстаяць, вось і трывае ўжо без ніякай, скажем, дзяржаўнай ці іншай дапамогі. Гэтая установа трывае ўжо 55 год і, спадзяемся, будзе трываць як мінімум яшчэ 55 год. Вось Александр Нацан, напэўна, отец Нацан найбольш вядомы сучаснаму пакаленню, бо ён нашмат перажыў іншых айцоў, ён ад нас адышоў толькі ўжо ў 2015 годзе, таму мы з ім як бы сучаснае пакаленне, якое кіруе гэтай бібліятэкай, 20 год перасякліся з айцом Александром, і разам мы тут з ім працавалі, вось і перанялі гэтую установу. Вось гэты год, в гэтым годзе якраз спаўняецца стагоддзе айца Нацана, і некалькі мерапрыемстваў мы арганізоўваем. Вось будзе Вільні канферэнцыя у красавіку, і пасля восень ужо штосьці робім тут у Лондоне. Вось, каб вось айца Нацана, вось гэта, скажем так, гэта святкаваць як і святара, як і навукоўца, як дзеяча бібліятэкі і проста выдатнага беларуса. Ну, давайте далей пройдемся, што у вас тут. Да, добра. Вось гэта наша галоўнае сховішча. Вось тут вы можете гэта пабачыць, як мы цяпер якраз каталізуем нашыя скарбы. Вось у нас ёсць гэта десяткі тысяч кнігаў і перыядычных выданняў, уключаючы вельмі цікавыя. Вось асабліва наш, скажем так, канёк — гэта выданні, якія былі выдадзеныя за межамі ось БССР, РРБ, гэта ці там даваеннай Вільні, ці в эміграцыі. Вось гэта, як, скажем так, нас адрознівае. Гэта шмат выданняў менавіта не беларускіх, ці аўтахонных беларусаў, ці эміграцыйных, але вось гэтым мы канёк. Ёсць у нас гэтае і сучаснае выданне, ёсць таксама старадрукі, якія тут збіраліся ўжо 55 год, і я вам зараз іх пакажу. Ну да, я і хацеў спытацца, што у вас тут самага каштоўнага? Я думаў, зараз вы як бібліятэкар пойдзеце там з нейкай палічкі такой сакрэтнай, а тут не. Ну, я ўжо падрыхтаваўся ў сакрэтнай палічкі, гэта некалькі выцягнуў нашых скарбаў, вось, і мы пачнем, можа, з гэтага боку заходзьце, калі ласка. Вось, ну, распачнем. Бібліятэка названая гэтая пасля Францішака Скарыны, таму першае пакажам тое, што сам Францішак сваёй рукой надрукаваў. Вось гэтыя старонкі з Бібліі, якую Францішак Скарына надрукаваў ў 1518 годзе. Вось старонкі ніколі не былі ўшытыя ў кнігу, напэўна, ён надрукаваў ці зашмат, яны зваліліся з возу дзесьці, але тым не менш, вось яны да нас прыйшлі. Як яны прыйшлі, таксама вельмі цікавая гісторыя. Гэта было набыта айцом Нацанам у 1975 годзе на аўкцыёне ў Манака. Там прадаваліся гэтая спадчына Дягілева, гэта быў расійскі балетмейстер, і ён быў, гэта збіраў вось гэтыя старадрукі славянскія, пасля яго смерці, яго як бы спадкаемцы прадавалі гэтыя кнігі. Отец Нацан, сабраўшы грошы, паехаў дыяспары, зноў-такі, это ўсё, я ж кажу, не было дзяржаўнага фінансавання, гэта людзі як давалі свае шылінгі на гэта, і паехаў ў Манака і выкупіў вось гэтую Скарыну для нас. Вось так, што гэта пачнем. Яшчэ адзін унікальны, вядомы для беларускай гісторыі
дакумент гэта статуты Вялікага княства літоўскага, і у нас ёсць яны на розных мовах і з розных стагоддзяў. Вось пачнем гэта з найстарэйшага, гэта на старабеларускай мове, на руцінскай. Гэта статут з 1594 года. Это трэці статут ВКЛ 1588 года, а выданне гэтым амонічамі ён быў выдадзены ў 1594 годзе. Вось. І ён гэта больш рэдкі, таму гэта яшчэ до русіфікацыі, да паланізацыі, гэта яшчэ выдадзенае на старабеларускай мове. Ці як яшчэ яе называюць рутэнская, ці літовісы кажуць, гэта канцылярская, але тым не менш, вось гэта яе можна чытаць тым, хто разумее мову. І таксама вось можна сачыць менавіта, як адбываліся вось это лінгвістычна-палітычныя працэсы. Уже калі мы пераскочым крыху у 17 стагоддзе, уже бачым, што той же самы статут па-польску. Вось гэтае выданне 1617 года, і ўжо той самы статут гэта выдадзены па-польску. Вось, па-польску ён быў некалькі стагоддзяў, бо тады па зразумелых прычынах быў працэс гэта апалячвання, ну навогул там было, што людзі як бы больш глядзелі, асабліва шляхта на захад, і ўжывалі польскую ці лацінскую мову, а не сваю этую ўсходнеславянскую старабеларускую. Вось, але пасля гэта, як вядома, Рэч Паспалітай была падзеленая, статут уже быў перакладзены на мову расійскую. Вось гэта у нас ёсць пераклад для яго імператарскае велічества 1811 годзе, бо спачатку Кацярына, расійская імператрыца, як бы сказаць, не чапала асабліва былое Вялікае княства, і тамака працягвалі дзейнічаць статуты ВКЛ аж да паўстання 1831 года. І ўжо пасля таго паўстання, як была забаронена уніяцкая царква, тады было адменены ўжо і статуты ВКЛ, і паступова ВКЛ стала русіфікавацца. Вось. Таксама я вам покажу, цікавая такая ёсць на лацінскай мове Сарматій Гуаніні. Гэта такі быў італьянец, які паехаў ВКЛ у 1581 годзе, і ён стварыў такую вось, скажем так, гістарычна-турыстычны аповед пра ВКЛ. Вось там ёсць і гэтыя і малюначкі князёў ВКЛ, і пагоня, вось, і аповеды пра самую дзяржаву. То бок гэта арыгінал. Так, гэта арыгінал, так, гэта ўсё арыгіналы. Вось, напрыклад, гэта будзе Гедымін. Бачыце, Гедымін вялікі, вось гэта. І шмат вось сучасных, дарэчы, малюнкаў князёў ВКЛ, яны паходзяць менавіта з гэтай кнігі. Вось што Гуаніні зрабіў тады ў 1581 годзе. Вось, там ёсць і генеалогія. Вось Александр, прынц літоўскі. Ну так, цікава. Вось гэта кніга, это адзін з нашых апошніх набыткаў. Гэта ўжо мы набылі пару год таму. У Парыжы ў букіністычнай краме выплыла артылерыя Казіміра Семяновіча. Ён таксама добра вядомы, ён быў спецыяліст па артылерыі, сам паходжанне Віцебску. З Віцебску ён ездзіў па ўсёй Еўропе і вось дапамагаў гэтая будаваць гарматы, а таксама фейерверкі. Вось гэта кніга, тут менавіта такая тэхнічная кніга пра вось гэтую справу артылерыйскую. Вось гэта ўжо, як бы сказаць, гэта апошні, скажем так, вялікі старадрук, які мы набылі. Вось такая цікавая кнігі у нас ёсць гэтая царкоўная. Вось адзін гэта такая кніжачка якогось да мабільных тэлефонаў, бачыце, да айфонаў былі такія, што людзі, гэта больш багацейшыя людзі, сярэдняя класа, я магла себе дазволіць в кішэні мець такі малітоўнічак. Это 17 стагоддзе, вось. І глядзець яго. Вось гэтая цікавая кніга таксама паказвае, наколькі ўжо праходзіў працэс апалячвання. Гэтая кніга была зроблена для уніяцкіх святароў, гэта уніяцкая кніга, забрання прыпадкаў, але тут кажуць, што цяпер толькі адзін са 100 святароў ўжо добра разумее старую беларускую мову. Таму яны зрабілі беларуска-польскі слоўнік. Вось. І розныя рэчы даюцца нават на двух мовах уже.
по старобеларускую, по польскую. Вось то самае, каб уже святары разумелі, і тут з такой гэта вось кажуць, што вось так уже пайшлі справы, што толькі адзін са 100 святароў разумее па-нашаму. І прыходзіцца гэта вставляць гэта ўжо польскі слоўнічак, каб святары разумелі, што яны людзям чытаюць. Вот. Ну, перанесемся ў 19 стагоддзе, ёсць у нас гэта пару цікавых рэчаў. Вось, напрыклад, калі гаварыць пра паўстанне, яке узгадваў 1831 года, не з паўстанцаў быў Александр Пінскі. Ён быў польскамоўны беларускі шляхціч, таксама напісаў асноўным паэмы па-польску, але таксама і па-беларуску яго нячысцік, напрыклад, ёсць паэма. Яго цар пагнаў з расійскай імперыі, як і астатніх паўстанцаў. Ён выехаў у Парыж, пасля ў Лондон. І ў Лондоне, ў Тоттенгеме, ён заснаваў тыпаграфію. Вось, можам сказаць, што ён, напэўна, першы вядомы беларускі эмігрант Брытаніі. Вось, бо ён быў за 100 гадоў да тых людзей, які прыехалі да Другой сусветнай. Вось Тоттенгем — это ў паўночным Лондоне, тут недалёка. І вось пераклад на ангельскую мову ягонай паэзіі. Бачыце? Вось, цікавая кніжачка ў нас ёсць пра ўжо таксама гэтай расійскай імперыі, даследаванне пра Беларусь. Вось, што цікава, Беларусю тады называлі толькі ўсходнюю Беларусь. Ён піша, што гэта вось там Магілёўская губерня, а ўжо Менская, Захальня — гэта Літва. Вось, так што Беларусь гэта была толькі ўсходняя, скажем так, Беларусь. Вось, і тут піша такія цікавыя рэчы, што вось, бачыце, беларусы, потомки, принявших христианство кровичей, откровенно, суеверно до сих пор сохранили одежду, язык и некоторые обычаи своих предков. Белорусский крестьян, если сыт, одет, не обремен работаю, весел, добрый, разговорчив, трудолюбив. Вот это российский погляд на Беларусь. Бачите, это доследовали. Ось было пасля, як вядома, паўстання Кастуся Каліновскага, і у нас ёсць кніга, якая зборнік указаний графа Михаила Николаевича Муравьева по смирению польского мятежа северо-западной губернии. Ось тут як бы показана, ось як такое досить детальово, як ось далейшая русификация, как такое, что отбылося, не отбылося знову. Они пишут, что польское восстание обязано во многом нашей излишней доверчивости. Ось, и уже после повстания у российской имперских этих уже доверчивости было меньше, да, до белорусов. Ось, так само яны тлумачаць, чаму ось некаторыя рускія, ну, напэўна, праваслаўныя, долучились до повстания, они казали, потому что их жонки были польки. Ось, они казали, по большей части женитьбы на польках, соединялись с польской семьей, составляли с ними вполне преданное польский элемент управления. Ой, бачите? То бок для Российской империи, для россиян, тое, что Заходняя Беларусь, это ўсё былі паляки, польки. Ну, католики, так. Але, кажуть, долучаліся православные, але яны жонки были польки. А сами польки были разжигаемые страстным влиянием безбрачных ксяндзоў. Ось, то есть гэта жанчыны звялі ксяндзы, а жанчыны тады звялі мужикоў, і таму паднялося паўстанне. І вось даверчывыя ну трэба ж бы неяк растлумачыць, вось. Жанчыны вінаватыя ва ўсім. Жанчыны, так, і святары, ось, тым не менш. Вось гэта таксама уже пад канец 19 стагоддзя, гэта першы слоўнік сучаснай беларускай мовы Насовіча, таксама у нас ёсць арыгінал. Это ён як быў у Петербургскай акадэміі навук, вось 1870 годзе гэта быў словарь беларускага нарэччя. Хоць гэта як, ну, нельга было называць мовай, трэба было казаць нарэччам, тым не менш гэта 30 000 словаў. Такое нарэчча, што аж, ну, трэба вялікі слоўнік для яго мець, бачыце. Вось яшчэ адзін цікавы слоўнік, гэта ўжо пачатак 20 стагоддзя, гэта нямецкая кайзераўская гэтая адміністрацыя зрабіла семімоўны слоўнік. Это немецкая, польская, российская, белорусская, литовская, латышская, идиш. Это вот та была оккупованная частка Российской империи, немцы, как бы сказать, там, матка яйки на разных мовах, в 18 году выдали это словник. Вот что цікаво, белорусская мова идет на латинке. Вот, российская идет на кириллице, бачите, это. А белорусская вот идет небытё, опекун, бачите, сплотить. І гэтак далей, вось гэта ідзе на лацінцы. Ну, дома немцы купавалі больш заходнюю частку Беларусі, але тым не менш, вось як мы гэта гаворым пра вось розныя
розныя мовы, гэта вельмі цікава паказвае. Вось таксама у нас ёсць гэтыя кітабы, вось я магу гэта калі цікава прынесці, пасля гэта вось беларуская арабіца, так, была беларуская кірыліца, беларуская лацінка, беларуская арабіца. Вось таксама у нас вельмі цікавыя ёсць экспанаты, это арыгіналы розных беларускіх паэтаў, вось вельмі вядомых, і у тым ліку нашых самых галоўных, гэта вось курган Янкі Купалы, напрыклад. Вось гэта ягонай рукой з папраўкамі ўжо гэта Луцкевічаў. Што гэта вось, што чорным гэта правіў сам Купала, а чырвоным гэта ўжо там іх правілі рэдактары наша Нівы. І таксама у нас ёсць гэтыя арыгінальныя рукапісы Якуба Коласа, Наталі Арсеньевай і так далей. Ну так багатая калекцыя. А гэта 10 000 было толькі падчас пераезду. Так. А колькі зараз? Ну зараз гэта мы да канца каталогу не зрабілі, дзесьці паміж 30 і 40 тысячамі кніга у нас ёсць. Вось, вядома, у нас бы было і больш, але мы, як бы сказаць, абмежаванае месцам, бо у нас гэта адзін будынак, з якога мы ўжо выціскаем все па магчымасці, мы ўжо ў зямлю капаліся і ў неба зайшлі, мы перабудавалі там гарышча, вось, таму мы спрабуем больш гэтага месца знайсці, каб у нас, бо акрамя ж кніга у нас ёсць яшчэ калекцыя мапаў старажытных, ёсць у нас калекцыя марак цікавых, ёсць у нас архівы. Вось толькі што была навіна, што, напрыклад, Рада БНР нам перадала архіў Абрамчыка, які вось знайшоўся пасля 50 год. Вось таму гэта трэба месца... Перадала, ужо перадалі, ці яшчэ толькі... Ужо ёсць тут, да? А давайте на яго паглядзім. Ну, ён яшчэ не разабраны, ён яшчэ гэта ў скрынях, там, ён добра схаваны. Калі гэта трэба з нашым архівістам было... разобраться. Ён еще как бы не для показа пакуль. Но можно показать на скрыні і сказаць, вось тут новый свежий здабытак. Можна. Тады я зараз прынясу, можа знайду. Так, а ввогуле мы далей зараз куды? Ну мы можем далей по бібліятэкі пахадзіць, так, побачыць розныя... Давайте падымемся наверх і покажите мне месца, дзе наша слаўная Казіміроўская працуе, калі да вас прыязджае. Ну, Казіміроўская працуе, вось тут гэта архіў Куліковіча, ён тут, вось гэта адзін з нашых архіўных пакояў, вось тут яна працуе вось тут з архівам якраз Куліковіча. Вось тут у нас зноў-такі мы арганізуем гэтыя нашы архівы, сярод іншых, дзе он дакладна... Вось сярод іх, скажем так, ёсць архіў кампазітара. Ну, то было так цікава, на кожны раз прыязджае, расказвае, я заходжу, такія архівы. І так было складана уявіць, як же ён выглядае, гэты архіў? Ну, вось гэты архіў вось так выглядае. Я так думаў, стаяць нейкія сундукі такія старажытныя. Ну, не, это ўжо больш так сучасна, бачыце, вось так ён выглядае. Вось архівы, это такія тэчкі раскладзены. І тут дакументы, тут у нас вельмі цікавы архіў, в асноўным беларускай дыяспоры, бо зноў-такі, як вось людзі паміралі, напрыклад, дзесьці у Канадзе, у Амерыцы, то часта вось іхнія паперы перадаваліся нам. І гэтыя архівы, скажем так, больш такіх простых дзячоў, і архівы ўжо выбітных асобаў, зусім вось як бы кампазітар Куліковіч, бо, я думаю, ён быў у Чикаго, і в яго архіве, што цікава, там не толькі ягоныя паперы, яшчэ і вось ноты, на якія ніколі не былі пакладзены на музыку. Вось што Галіна робіць, якраз яна стварае музыку з тых нотаў, якія ніколі не былі, скажем так, это ігранымі. Это першы раз, а архіў Куліковіча у нас знаходзіцца з пачатку 70-х год таксама. То есть 50 год гэта вось архіў у нас як бы захоўваўся і знайшоў свой час, вось калі можна вось яго будзе выкарыстаць. Таму так, вось дыяспаральныя архівы у нас багатыя, і прыязджаюць архівісты з імі працаваць. Вось, бо беларусы жылі, як вядома, і нават яшчэ да другой сусветнай была во Францыі дыяспора. Вось у нас ёсць гэтыя дыяспаральныя архівы, вось паваенныя там во Францыі, гэта далей, таксама даследчыкі Сарбоны да нас прыязджалі. Вось і так далей. Так што скарбы у нас ёсць цікавыя. Вось архіў БНР гэта, скажем так, апошні дадатак да нашай калекцыі архіваў. Ну і куды далей яшчэ паведзеце? Мы пойдзем далей, зараз мы пойдзем глядзець далей нашыя музеі. У нас ёсць
ёсць один уже музей, скажем так, гэта гатовы, а другі мы яшчэ не до конца зрабілі, але спадзяемся хутка зробім. Вось тут у нас ёсць пакой для даследчыкаў, дзе вось прыязджаюць людзі, спыняюцца, гэтыя даследчыкі до нас могуць падаць, ну, скажем так, заяву, і вось і прыехаць і гэта жыць в гэтым пакоі. Гэта тут жыць в гэтым пакоі, да? Так, жыць в гэтым пакоі і працаваць у бібліятэцы. Вось зараз пойдзем глядзець іншыя пакоі. Вось тут гэты пакой быў працоўным кабінетам айца Александра Нацана. Вось тут такая отец Нацан сядзеў за гэтым пісьмовым столом і працаваў. А зараз хто займае гэта месца? Ну, зараз вось хто працуе ў бібліятэцы, таксама нашы апекуны, нашы валантэры. Ну, то бок, умоўна кажучы, гэта не зараз не так умоўнага дырэктара месца бібліятэкі. Так. Да. Ну, у нас ёсць 6 апекунов, у нас як бы структура не іерархіі такой вялікай няма, ёсць рада апекунов, і ёсць таксама у нас ключавыя валантэры, якія хоць яны там юрыдычна з'яўляюцца апекунамі, але тым не менш яны тут вельмі працуюць і дапамагаюць. Вось, там у нас ёсць такое, скажем так, кола беларусаў, якія гэта кіруюць і дапамагаюць гэтаму месцу рэгулярна. Вось. І ёсць такія людзі, якія робяць гэта раз-пораз, бо шмат чаго, як мы не атрымоўваем як я казаў, гэта дзяржаўнага там ці іншага фінансавання, таму прыходзіцца шмат рэчаў рабіць на валантэрскіх падставах, бо тут як бы ніхто тут, як скажем, заробак не атрымоўвае, вось таму гэта все як бы грошы мы збіраем самі, дзе можам. У нас ёсць там асобныя квантаранты і таксама нам людзі даюць данаты часам, вось, але тым не менш няма такого фінансавання, каб тут былі нейкія заробкі ў людзей, таму тут шмат вось валантэрскай працы. Калі валантэры прыходзяць, яны нам дапамагаюць і шмат людзей хочуць дапамагчы. Гэта і ўжо беларусы сталага веку, але таксама вельмі маладыя асобы, людзі прыходзяць са сваімі дзецьмі, і гэта ж магчымасць таксама і даведацца штось пра Беларусь, пацягнуць мову. Вось, напрыклад, там расстаўлялі кніжачкі, вучылі беларускі гэта алфавіт, што людзі гэта... Ну вот два моманта удакладніце. То есть, па-першае, калі мы кажам пра бібліятэка, ў нашым разуменні гэта прыходзяць людзі, карыстаюцца, там, ці бяруць кнігу, ці там садзяцца ў чытальнай зале, чытаюць. У вас такое ёсць? Ёсць, але, напэўна, гэта не самае галоўнае. Галоўнае, я б сказаў, гэта даследчыцкая бібліятэка, бо ўсё ж гэта больш не тая бібліятэка, куды прыходзяць людзі пачытаць, напрыклад, Васіля Быкова, хаця такое таксама ёсць. Але галоўнае, што тут прыходзяць людзі прыязджаюць людзі папрацаваць з нашымі матэрыяламі. Гэта даследчыцкая бібліятэка, бо больш усё ж гэта такая, як бы сказаць, навуковая бібліятэка, і шмат даследчыкаў прыязджала і прыязджае, і вось прыязджала ў старыя часы і в новыя часы працаваць з беларускімі матэрыяламі. Асабліва вось ты, якія пішуць штось пра дыяспару, ці вось такія рэчы, якія не могуць цяпер паехаць в Беларусь. Вось так, гэта, скажем, даследчыцкая. Па-другое, так, людзі прыходзяць сапраўды пачытаць, пазычыць кнігі, гэта таксама ёсць. Па-трэцяе, гэта як бы в акно Беларусі ў Европу ці заходні свет. Сюды прыходзяць досыць шмат асобаў не беларусаў, гэта і сярод іх і дыпламаты, і журналісты, і вядомыя асобы, гэта яны проста прыходзяць даведацца пра Беларусь шмат, ці па прычыне сваёй кар'еры, ці проста ўсе зацікавіліся Беларусь. Гэта вось такім чынам, як, напрыклад, ёсць Гёте-інстытут, ці British Council. І таму, калі людзі пытаюцца, вось калі там на Беларусь прыйдзе тысячагадовая дэмакрацыя, ці пераедзе з Карынаўка назад на Беларусь. І адказ на гэта пытанне таксама такі ступеньчаты, што некаторыя рэчы, вядома, могуць вярнуцца на Беларусі, павінны вярнуцца, але некаторыя рэчы павінны застацца тут як музей дыяспары, і таксама як в акно Беларусі на захад, бо тут ўсё ж Лондон застаецца адным з такіх цэнтраў сусветных. Гэта не толькі брытанцы сюды прыходзяць, а там ад Японіі да Кітая, да Аргентыны, там і Канады, вось, і таму гэта важна, чтобы таксама гэта заставаўся такім, скажем так, беларускай культурнай амбасадай, бо калі хочуць пра беларускую культуру, з культурнага пункту гледжання гэты цэнтр заўсёды выконваў нават большую ролю, чым афіцыйная амбасада беларуская, якая займаецца больш такімі эканамічнымі пытаннямі, пытаннямі консульскімі, а такая вось гэта культурная, калі паказаць і распавесці пра Беларусь, гэта вось гэта месца. Культурная амбасада была ёсць. Ну і яшчэ такой момант, гэта таксама існуе як платформа для
просто ўжо для дыяспоры, для розных гурткоў і ініцыятыў. Вось, напрыклад, у нас ёсць чытацкі клуб, калі людзі збіраюцца абмяркоўваць гэта кнігі, якія тут таксама знаходзяцца. Ёсць у нас спеўны клуб. Вось таксама там прыехалі ўжо новыя людзі з Беларусі апошнім часам, і ўжо такі досыць сур'ёзны спеўны клуб. Гэта вось і народна-фальклорныя песні і так далей. Да рэчы, вось так маладая эміграцыя, умоўна кажучы, вот хто пасля 20-го сюды прыязджаў, наколькі яны далучаюцца? Далучаюцца. Ну, у Брытанію прыехала не так шмат в параўнанні з, напрыклад, з Літвой ці з Польшай. Брытанія не сказаў, што быў такая вялікая хваля пасля 20-го года. Прыехалі людзі, включыліся. Тут у Брытаніі заўсёды было шмат такой тэхнакратычнай беларускай эліты. Тут працуюць проста ў Лондоне людзі, як бы сказаць, якія прыехалі з эканамічных прычынаў. Тут, напрыклад, калі пайсці вось фінансавы цэнтр Лондона, тут кожны банку ці там фірме будзе беларус працаваць. Ці айцішнікам, ці якім гэтым фінансістам, ці штось гэта. Тут вось такой тэхнакратычнай эліты, яны як бы прыязджаюць не хвалямі, а проста чалавек дзесь адучыўся якімось Гарвардзе, пасля знайшоў працу ў Лондоне, і тут працуе, і часам прыходзіць, як час мае. І гэтыя людзі як бы заўсёды, хто цікавіўся культурай, вядома, яны прыходзяць і удзельнічаюць. А пасля 20-го года так, былі людзі, якія прыехалі па палітычных прычынах, але іх параўнаўча з іншымі краінамі так шмат. Тут як бы папаўненне такое ў Лондоне, я б сказаў, больш такое стабільнае, но не хвалямі, так паступова людзі прыязджаюць. Таму гэты цэнтр захаваўся. Напрыклад, я распавядаў пра цэнтр на поўначы, яны фактычна зніклі. Бо там калісь была міграцыя беларуская, але пасля там індустрыі не стала, як бы людзі ўжо ў другое пакаленне асіміляваліся, трэцяе, і папаўнення няма. Бо цяпер там Манчестэрскі універсітэт, там ёсць пара-тройка беларусаў, але недастаткова, каб была. А тут в Лондоне, скажем так, заўсёды ёсць крытычная маса беларусаў. І яна папаўнялася в 90-е гады, в 2000-е, в 2010-е, і папаўняецца цяпер. Але гэта такое паступовае папаўненне. Просто людзі прыязджаюць, і сярод іх нейкі працэнт далучаецца, дапамагае і так далей. Такі адказ. Я ж кажу, адрозненне ад краін Усходняй Еўропы, дзе проста была вялікая хваля. Так што як бы тут хапае беларуса на шчасце, каб гэты цэнтр захоўваўся, бо вядома, як няма людзей, то нічога не будзе. Это ж, конечно, добра мець кніжкі, але павінна быць дастаткова крытычнай масы людской, каб гэта ўсё это место працягвала існаваць. Ну, давайте далей яшчэ пройдзем. Што яшчэ у вас ёсць цікавага? Тут таксама ёсць цікавыя кніжкі пачатку 20-го стагоддзя. Напрыклад, гэта як беларусы пісалі дабіваліся прызнання БНР. Цікавая кніга, напрыклад, Донара Запольскага па-французску. Гэта падставы для існавання беларускай дзяржавы. Там, вядома, была канферэнцыя. На гэтую канферэнцыю там розныя краіны хацелі прызнання. Беларусы, на жаль, не паспяхова, але таксама зрабілі свой, як кажуць, гэта пра сябе. І да ідэя якраз была мапа БНР далучана таксама. І былі такія выданні па-беларуску, па-расейску, таксама па-французску, які ў той час была мова дыпламацыі. Ёсць таксама цікавыя кнігі, як я казаў, гэта, напрыклад, польскія паміж войнамі, таксама палякі рабілі розныя даследаванні пра Беларусь, таксама беларуская дыяспора. Таксама у нас гэта і ёсць. Ёсць кнігі розных вядома, гэтых дыктатур, ёсць там гэта сталінскія, ёсць часоў нацызма, і так далей. Ну і даваенная, напрыклад, гэта з Рыгі, гэта Ізавітава кніжка, таксама арыгінал. Бачыце, это 1932 год. Бацькаўшчына такое. Так, зразумела, спадар Павел. Добрая, цікавая экскурсія. А можа быць яшчэ так для агульнага, каб ведаць, вы сказалі, валанцёры прыходзяць, дапамагаюць. Наколькі ўсё ж такі патрэбна гэта вам дапамога, наколькі вы чакаеце, што людзі будуць далучацца, і якую працу трэба рабіць?
Працы вельмі шмат. Напрыклад, вось мы рабілі каталогізацыю, бо да гэтага часу мы на 100% не ведаем, вось што мы дакладна маем. Мы як бы ведаем галоўныя скарбы, але таму што тут як бы ніколі прафесійны каталог не быў зроблены, вось у нас 100% няма такога ліста, вось што у нас ёсць. Таму вось каталогізацыя, прычым каталогізацыя это складаны працэс, які трэба там рабіць у адпаведнасці гэтай, таму ёсць такі як бы інвентарызацыя, а пасля ўжо каталогізацыя. Вось трэба вось гэта рабіць. Ёсць такая дыгітызацыя таксама, ось як з Галінай Казіміроўскай мы, напрыклад, дыгітызавалі музыку. Мы з ёй ездзілі ў фірму спецыяльную, вось завозілі гэтыя бабіны, якія, дарэчы, магу паказаць. Вось гэта спачатку вось кнігі музыка, вось Куліковіча была вось на такіх бабінах яшчэ старых. Вось і іх трэба было вазіць і дыгітаваць, каб яны проста не рассыпаліся. Вось гэта быў праект таксама дыгітызацыі. Ёсць зноў такі гэтыя проста як кнігі будавання музеяў таксама. Вось зараз пакажу арганізацыя, так скажем, прэзентацыя вось гэтага ўсяго. Чаму мы робім музей, каб гэта было ўсё больш візуальна, магчыма было лягчэй паказаць, як вось прыходзяць людзі глядзець на нашы скарбы, каб было гэта добра прэзентавана і цікава людзям. Вось гэта адзін з нашых музейных будынкаў. Калі ласка, вось тут гэта цяпер таксама ще ў працэсе рэарганізацыі. Тут вось у нас прыклады старажытных мапаў і мастацтва, напрыклад, ёсць. Вось гэта... Тут, напрыклад, мапа, французская мапа ВКЛ 1613 года. Калі з мастацтва пачалі, вось гэта мастацтва Івонкі Сурвіла, напрыклад, старшыні БНР. Акрамя таго, што яна як бы прэзідэнт БНР, яна яшчэ і, вядома, мастачка таленавітая. Вось гэтае мастацтва Івонкі Сурвіла. Ёсць у нас графіка забору. Працягваюць да нас паступаць гэтыя донаты. Вось цяпер нам чалавек з Амерыкі падараваў мастацтва сучаснае беларускае. Вось цяпер праз акіян мы вязем некалькі карцінаў, якія вось да нашай калекцыі далучацца. Вось гэта наша батлейка, гэта ўжо як бы была зроблена ў Беларусі. Спачатку большасць лялек у 2004 годзе. Эта батлейка, яна ажывае на каляды. Вось мы тут яе паказваем, бо, вядома, гэта беларуская вельмі цікавая старажытная форма мастацтва. І тут, як вы бачыце, все гэтыя персонажы і біблійныя, і вось ужо этнаграфічныя, вельмі цікавых строях. Яны паказваюць таксама беларускую культуру. Наконт старажытных мапаў, вось прыклад гэтай мапы, это французская мапа ВКЛ 1633 год, і тут, напрыклад, показана бітва пад Воршай. Вось на лаціне напісана, што вось Канстантин Астрожскі разбіў 40 000 маскавітаў. Это вось на самой мапе тады пісалі важныя гістарычныя падзеі. Вось каля Воршы была гэтая узгадка пра гэтую бітву. Вось тут дэталёвая мапа ВКЛ таксама, дзе людзі любяць сваю там вёску пашукаць. Это вось на 4 часткі падзеленая ВКЛ. Ось тут бачыце, гэта Наваградак, гэта Мінск і Гомель, Мсціслаў, тамака Вільня і Трокі, тамака ўжо гэта поўнач Беларусі, Віцебск, ось, і тамка можна пабачыць свае землі. Спадар Павел, але ж ўсё ж такі і будынак такі вялікі, і ўсё вот гэта тут трэба ж пэўную атмасферу, там вільготнасць, все такое. Все это не таннае задавальненне. Колькі гэта ўсё каштуе і дзякуючы чаму, якім здабыткам, там, фінансаванню атрымліваецца ўсё это утрымліваць? У нас утрымліваецца, у нас ёсць асобная кватэра, якая здаецца, вось і такія выдаткі, як на электрычнасць, на газ, гэта плаціць кватэрантам, а ўжо на праекты мы збіраем данаты, ці часам атрымоўваюцца гранты, але яны, так бы сказаць, нерэгулярныя і ўжо залежаць ад праекта. Але, конечно, хацелася бы, бо, вядома, чым больш ёсць фінансаў, тым больш магчымасці ёсць штось рабіць.
Ось, і тому ми так спробуємо. Ну, люди дають, люди, скажімо так, у нас донати не масові, але ну, такі значні. Там, може, нам дає менше людей, але дає більш значні суми. Тобто у нас нема такого, що там 10 тисяч чоловік дає там по 5 євро, у нас худший там 10 чоловік дає там уже більш значні суми. Ось. Таким чином, але так, фінансування, вядома, у нас ось ёсць сучасны клімат, як був з Талівана, у нас є 8 кондиціонерів, які підтримують вільготність. Ми так само там замінили речі, які треба було замінити. У нас був спеціальний чоловік, приходив так само, тут нам поради давав. Ось на кон заховання і всього. Тому так, ми до цього ставимося, спробуємо це все робити по-професійному, по можливості, так. А як ви лічите, усё ж таки, ну, я не ведаю, місія гэтага месца, гэтай бібліятэкі, каб назапашваць, а потым, калі складуцца спрыяльныя умовы, усё гэта перадаць, умоўна кажучы, на вялікую зямлю, у Беларусь, ці тут місія ўсё ж такі у дыаспары за межамі Беларусі захоўваць, быць месцам захавання беларускасці, да якога вот тыя, хто ўсё ж такі знаходзіцца ў эміграцыі, каб да яго цягнуліся. Ну, я кажу, для мяне гэта мэты не ўзаемавыключальныя, той самы не былі для айца Нацана, бо отец Нацан таксама бачыў гэта месца як брытышканцаў, бо я кажу, у нас ёсць скарбы, якія, магчыма, так, калі заўтра прыйдзе тысячагадовая дэмакратыя на Беларусь, то, магчыма, гэтыя скарбы было б вярнуць, бо яны як бы часам яны не маюць прывязкі да эміграцыі, яны нават больш лагічна занялі месца в некім там музеі Беларусі. Вось. Але ёсць таксама рэчы, якія прывязаны да гісторыі гэтага месца. Это, напрыклад, ці заснавальнікі гэтай бібліятэкі. То есть, я б сказаў, 3 рэчы ёсць. Тыя рэчы, якія лагічна лепш бы былі на Беларусі. Яны без прывязкі да гэтага месца, і, скажем так, яны не такого кшалту, які проста паказваюць Беларусь. Яны, скажем так, у нас ёсць, напрыклад, царкоўны архіў. Ён вельмі цікавы, но як бы ён такі не вельмі для прэзентацыі Беларусі і дыяспоры, ён не мае сувязь з дыяспорай. Так адбылося, што людзі проста яго захавалі. З другого боку, вось гэта першае. З другого боку, так, гэта павінен заставацца як музей вось гэтай эміграцыі, бо тут за столькі год, з часоў Другой сусветнай, тут ўжо нажытае месца. Тут таксама свая гісторыя, якую трэба захоўваць на будучыню. Таму так, вось гэтыя рэчы звязаны з айцом Нацанам, Сіповічам, з іншымі людзьмі, які тут жылі і працавалі, яны лагічна павінны далей заставацца тут, як нейкі музейчык. Вось. Ну і трэці аспект, вось, як я ўжо казаў, гэта паказ Беларусі на захадзе, таму што Лондон застаецца адным з лепшых месцаў, каб паказаць Беларусь не толькі брытанцам, але і ўсім астатнім. І тыя вось экспанаты, якія вось цікавы для, скажем так, міжнароднай аўдыторыі, таксама лагічна захоўваць тут некаторыя. То есть фактычна гэта як бы такія, гэта ўсё можна, это вось 3 аспекты, яны не ўзаемавыключаючыя. Ось, таму гэта ўсё пры жаданні можна было зрабіць і сказаць, каб быў, напрыклад, на Беларусі больш прыхільны урад, гэта магло таксама стаць пад эгідай Міністэрства культуры, ці штось такое, ці там гэта знешніх сувязяў міністэрыі, гэта ўсё можна было б наладзіць, так, пры гэтай гіпатэтычным сцэнарыі. Але, ў прынцыпе, мы вось працуем в гэтых накірунках, так, пакуль што гэта на запашванне, бо, скажем так, гэта ж інакш, гэта проста атрымоўваецца манілаўшчына, калі планаваць тыя рэчы, якія немагчыма сказаць цяпер, гэта ж, бо важна гэтыя рэчы захоўваць у добрым стане, а не планаваць проста так тэарэтычна, а што будзе калі. Вось таму гэта мы не вельмі, скажем так, гэта асабліва заклапоўчваемся. Вось наша місія застаецца вось гэта працягваць працу тых людзей, якія гэта распачалі, гэта сапраўды збіраць. Бо шмат жа мы куплялі нашы папярэднікі, але шмат людзей перадаюць нам са сваіх прыватных калекцый. Напрыклад, гэтыя мапы прыйшлі фактычна аднаго чалавека. Это быў такі дзеяч дыяспоры Віктор Астроўскі, які збіраў усё жыццё гэтай старажытнай мапы, і пры жыцці ён пару сюды перадаў, па смерці ён перадаў всю калекцыю. Вось гэтая наша багатая калекцыя мапа ВКЛ, і гэта прыйшла ад аднаго чалавека.
Так. І ў будучым вось гэта так, зноў-такі магчыма, што некаторыя з мапаў занялі пачэснае месца на Беларусі, калі там гэта больш лагічна, некаторыя можна тут для прэзентацыі Беларусі было пакінуць вось такое. Той самы архіў БНР, там жа як на якіх падставах БНР перадала сюды, што пакуль калі будзе складзены мандат БНР, вось тады гэта будзе ўзгоднены далейшы лёс гэта архіва. Ось, то есть, калі як бы уже БНР самараспусціцца, бо перадаст свой мандат, скажем, вольна выбраным беларускаму ўраду, тады гэта як і пытанне архіва будзе як бы разрулівацца. Ось, а штось да гэтага планаваць, это ж таксама это крыху манілаўшчына, так, дэталёва. Ось, таму так, это назапашваць, працаваць, гэта досыць актыўны цэнтр, тут даже не тое, што это ёсць такое сховішча кнігавы архіваў, які ляжыць пад ключом і тут пыліцца. Гэта вельмі актыўнае месца, дзе людзі з імі абсалютна працуюць. У нас тут гэта чарга даследчыкаў сюды прыехаць. Казіміроўская это ж толькі адзін прыклад. Такі яскравы прыклад, бо Галіна, вельмі гэта можна падаць, мой справе ж даследчыка час прыграць. З Польшы, з Чэхіі, з Францыі, з Беларусі, асабліва раней, і з заходніх краінаў. І так было і да Савецкага Саюза. Гэта стала крыху менш важна падчас вось гэтых, скажем так, у 90-х, пачатку 90-х, канцы 80-х так задавалі пытанне, уже, можа, даследчыкі ж могуць у Менск ездзіць. Ось, а цяпер, вядома, гэта стала складаней ездзіць на Беларусь, а па-другое, тут вось шмат ёсць рэчаў, якіх на Беларусь проста няма. Гэта асабліва тых звязана з дыяспорай, таму гэта застаецца вельмі актыўным даследчыцкім месцам. Дзякуй вялікі, спадар Павел, за шыкоўную экскурсію. Да, сапраўды, вельмі цікавае месца, і гэта месца найперш цікавае з двух гледзяшчаў, як для даследаванняў, а гэта значыцца месца сілы, месца прыцягнення для даследчыкаў, і месца сілы для беларусаў, бо гэта захаванне нашай спадчыны, нашага духу. Прынамсі тут у Брытаніі, брытанскага беларускага духу. Так, я згоден. Гэта просто паказвае, што вось дыяспарныя рэчы, яны могуць існаваць дзесяцігоддзямі. Гэта тое, што штось створана было 55 год і дагэтуль існуе добрым стане. Гэта вялікая справа, і таму людзі просто павінны таксама, калі штось цяпер яны планаваць крыху на даўжэйшы тэрмін, каб гэта быў таксама ўплыў не толькі ў наступным месяцы, але тым больш, калі ў людзей жаданне энергіі, гэта просто прыклад, што так, рабіце, плануйце, гэта спатрэбіцца і праз 50 год вашым внукам. Дзякуй вялікі, спадар Павел, адзін з утрымальнікаў, апекуноў выдатнага цэнтра беларускасці ў Брытаніі, не толькі ў Лондоне, ў Брытаніі, а можа і ва ўсім свеце, з Карынаўскай бібліятэкі, з Карынаўкі, якія ласкава называюць тыя, хто сюды прыязджае. Дзякуй вялікі. Дзякуй.